души, и прославленный Иисус Твоего дня плод, Тая Мария, о Бога Мати Ты, заступися, грешных нас, раси в час, они надыде смерть. Амен. Князь Анелов был послан из неба сказать Богородице, радуйся, убачивши, як Ты, Господи, приняв тело от яе, коли еще не стих бестелесных гук ягоных словов, и он сумевся и ускликнул. Ведаючи свое чистое девотство, святая смело отказывая Габриэлю, дивными и тяжкими да воспринятия для души моей издаются словы Твои, что это Ты кажешь мне про народжение без семя зачатого и кличаш Аллилуйя. Хочучи спознать непознавальное, дева сказала Анелу, скажи мне, як може сын народиться от девы, а той в отказ со страхом ускликнул.
Сила Всевышнего тяніла тады бязвінную, і яна зачала. Ён явіў добраплоднае ў лоне яе, быццам ніву урадлівую для ўсіх, што жадаюць жаць збаўленне і клічуць Алілуя. Маючы ва ўлонні сваім Бога, Дева спешна паспяшыла да Альжбеты, сын якое ва ўлонні яе, пачуўшы прывітанне, усцешыўся і ўзварухнуўся, быццам хацеў славіць Багародзіцу песняю. Праведны Язэп сумеўся, гледзячы на цябе бязвінная, і, спакусіўшыся, усумніўся ў тваім дзявоцтве. Калі ж ён даведаўся, што гэта сталася праз Духа Святога, усклікнуў Алілуя. Шматслоўныя красамоўцы моўкнуць быццам рыбы, перад табою, Багародзіца. Яны не ў змозе растлумачыць, як ты сталася маці, застаўшыся дзеваю. Мы ж, дзівячыся гэтай тайніцы, з вераю клічам.
Творца ўсяго прыйшоў з уласнай волі на свет, каб збавіць яго, Бог і пастыр. Ён з'явіўся дзеля нас, авечак сваіх, як чалавек, паклікаўшы падобнае падобным, як Бог ён пачуў. Алілуя! Богородица Дева, Ты оборонная сцяна для деваў і ўсіх, хто прыбягае да Цябе. Творца неба і зямлі упрыгожыў Цябе, пасяліўшыся ва ўлонні Тваім уся чыстая і навучыўшы нас клікаць. Усіх песняў замала, каб належна ўславіць безліч ласкаў Тваіх. Калі б уладару святы, нашых песняў было як пясчынак на беразе мора, то і гэта як нішто ў параўнанні з тым, што Ты ўчыніў для нас, якія клічам. Алілуя! Мы бачым святую Деву, што быццам ясны светач свеціць тым, што ў цемры. Запаліўшы духоўны агонь, яна прыводзіць усіх да пазнання Бога і прасвятляе розум. Дзеля гэтага славім яе і пяем.
абдаць вызваленне ад старых даўгоў, той, хто сплочвае даўгі ўсіх людзей, сам зышоў да тых, што адышлі ад ягонай ласкі, разарваўшы сведчанне віны, ён пачуў ад усіх алілуя. Славім Твое мацярынства і аддаем хвалу Табе, Богородица, як адухаўлёнай святыні, бо ў Тваім улонні пасяліўся Господ, які трымае ўсё ў сваёй руцэ. Ён асвяціў і ўславіў Цябе і навучыў нас пяяць Табе. Усяхвальная Маці, што нарадзіла Слова, свяцейшая за ўсіх святых, прымі гэтыя нашы малітвы, выбаў ад усякіх бедаў і вызваль ад будучых мукаў тых, што пяюць Табе алілуя. Праслаўляем усімагутнага Бога Айца, які пажадаў, каб Марыю, маці ягонага сына, шанавалі ўсе пакаленні, і просім яго. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Боже, Ты ўзяў беззаганную Деву Марыю з целам і душою да нябеснай хвалы Христа. Скіруй сэрцы Тваіх дзяцей да нябеснага валадарства. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты даў нам Марыю як маці, праз яе заступніцтва дай лек хворым, суцяшэнне засмучаным, прабачэнне грэшным і ўсім збаўленне і спакой. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты ўчыніў Марыю маці міласэрнасці, дай зведаць яе мацярынскую любоў тым, хто знаходзіцца ў небяспецы. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты пажадаў, каб у доме Езуса і Юзафа Марыя стала маці сям'і.
учини, каб праз яе заступніцтва усе маці ахоўвалі ў сем'ях любоў і святасць. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Ты укаранаваў Марыю на ўладарку неба, учини, каб памерлыя вечна цешыліся у Тваім валадарстве разам са святымі. Няхай поўная ласкі заступаецца за нас. Помолимся разом молитвой, якой нас научил Иисус Христос. Ойче наш, который есть у небе, Боже наш Ойче, Ты праз беззаганнае зачацце Найсвяцейшай Панны Марыі падрыхтаваў годнае месца прабывання для свайго Сына, а праз будучыя заслугі смерці Хрыста захаваў яе ад усялякага граху. Дзякуючы яе заступніцтву дазволі нам прыйсці да Цябе з чыстым сэрцам. Праз Пана нашага Езуса Хрыста, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Шчыра вам дзякуй за тое, што засталіся, што мы разам маглі памаліцца. Сёння таксама першая нядзеля месяца, і гэты месяц новы хочам ахвяраваць Богу праз рукі, праз заступніцтва асаблівым чынам нашай маці. Таму ў гэтым духу запрашаю да радаснага святкавання заўтрашняй урачыстасці і на гэты прыгожы дзень, дзень асаблівай такой прысутнасці і цеплыні матчынай апекі, прыміце Божае благословенне. Пан з вамі. Няхай вас благословить Бог усемогутный, Отец и Сын и Дух Святый. Идите в супокои Христа.